Вітанне пра нас, а дакладней пра абяцанні Александра Лукашэнкі. Нядаўна Лукашэнку перадалі ліст, які ён сам напісаў у маладосці. Калі ішоў у палітыку, это быў 90-й год. Ён балатаваўся ў дэпутаты. У гэтым лісце яго абяцанні захаваць вёску, даць роўныя умовы для гарадскіх і сельскіх жыхароў. Гучыць моцна, правільна, і гэта выкарыстоўвае прапаганда. А цяпер давайце паглядзім, што атрымалася на самой справе за 30 гадоў. За гэты час з карты Беларусі знікла амаль 1700 вёсак. Уявіце, у сярэднім адна вёска кожны тыдзень. Сельскае насельніцтва скарацілася за гэты час на 1 300 000 чалавек. Цэлы рэгіён знік. Сёння смяротнасць на вёсцы ў 3 разы вышэй за нараджальнасць. Людзі паміраюць хутчэй, чым нараджаюцца. Вёска бяднее. Там у 2 разы больш людзей, якія жывуць за мяжой беднасці. І зараз на 20% менш ресурсаў у тых, хто жыве ў вёсцы, чым у тых, хто ў горадзе. Менш за палову дамоў маюць гарачую ваду. Мыцца трэба недзе ў сажалцы. Закрываюцца школы, дзіцячыя садкі, крамы. Толькі за апошнія 5 гадоў мінус 178 садкоў і 161 школа. Іх няма. Дзеці ў вёсцы маюць значна менш магчымасцей, чым гарадскія. І яшчэ адзін факт. Сярэдні вясковец жыве на 4 гады менш, чым гараджанін. Вось вам адказ на пытанне, ці выкананы абяцанні, якія даваў Александр Лукашенко. Было абяцанне захаваць вёску, а атрымалася яе знікненне. Гэта не проста статыстыка, гэта вынік палітыкі, і гэта ёсць вынік 30гадовага кіравання Александра Лукашэнкі. Думайце, гэта карысна, думайце, гэта не баліць.